Здаралася вам у Заслаўі быць. Пад Мінскам гэты горад старажытны. Рагнедзе з Ізяславам тут стаіць прыгожы помнік, вельмі каларытны. Пыталіся сяброўкі ў мяне, а можа нехта яшчэ не знае, што ж за Рагнеда і чаму ў яе убранства чорнай фарбай адлівае. Вясна ў Заслаўі, расцвілі сады, спявае салавей усю ноч да ранку. Распавяду, як трапіла сюды чарніцаю Рагнеда палачанка. У Полацку быў князем Рагвалод. Дачку ён меў, Рагнеду прыгажуню. А з Полацкам суседні Наўгарод хацеў злучыцца ў грамаду адную. Каб той саюз яшчэ падмацаваць і аб'яднацца ў адных граніцах, Уладзімір, наўгародскі смелы князь, з Рагнедаю задумаў ажаніцца. Заслаў сватоў, ды стаў чакаць адказ. Чакаў, на паляванні дні ён бавіў. А з Кіева ў гэты самы час брат Яраполк сваіх сватоў адправіў. Вагаецца Рагнеда, узяць каго? Тут навіна ёй заляцела ў вушы, што маці Уладзіміра ўсяго княгіні Вольгі ключніца, Малуша. Князь Яраполк бліжэй душы ляжыць, адказвае Уладзіміру адмовай, дабавіўшы: «Рабынічу не быць княжной разутым, вось маё вам слова». Што пачалося тут, не апісаць. Варагаў князь Уладзімір падымае, каб палачанку жорстка пакараць, а княства далучыць да свайго краю. Палае Полацк, мёртвыя ляжаць князь Рагвалод з сынамі са сваімі, Рагнеда сілай жонкай мусіць стаць, Уладзімір князь ідзе вайной на Кіеў. Брат Яраполк падмануты, забіты, цяпер Уладзімір у Кіеве сядзіць, піруе. З усімі ворагамі квіты, ужо ягоным Полацк мусіць быць. У Бераставе княжацкі гарэм, наложніцы там князя забаўляюць. Калі не мае князь другіх праблем, ідзе дзяцей праведаць, бо чакаюць. А як жыццё Рагнедзіна цячэ? Ніводная няма спакойнай ночы. Стаць жонкай гвалтам паўбяды яшчэ, а за сям'ю яна адпомсціць хоча. З Уладзімірам 7 дзетак у іх, ды ўсё баліць гадоў мінулых рана, бо помніць бацьку і братоў сваіх, забітых мужам, жаніхом нязваным. І думае: я рукі не злажу, у княжым цераме няма свабоды, сыночак Ізяслаў глядзіць у душу вачамі бацькі, князя Рагвалода. Здаецца, помсты просіць у мяне. У апачывальні ўжо кінжал схаваны, Уладзіміра чакае, каб у сне яго забіць. Ёй так наканавана. Князь спіць, Рагнеда ўскінула руку і дапамогі ў неба папрасіла. Ды дзе ж было такое на вяку, калі б жанчына воіна забіла? Схапіў яе руку, адкінуў рэзка, надол упала зброя, і звініць, душыць пачаў. Ды тут за занавескай прачнуўся Ізяслаў і просіць піць. «Змяя, ты палачанка, раздаўлю. Дзіцяці дай папіць, ды падрыхтуйся. Па-княжацку адзенься. Я заб'ю цябе цяпер». І не пачуў: «Злітуйся». Уладзімір выйшаў. Моцна да сябе Рагнеда Ізяслава прыціскае, цалуе меншых, спяць няхай сабе. Пра гора мацярынскае не знаюць. Сама надзела княжацкі нарад, і княжацкі ўбор дастала сыну. Памілуе Уладзімір тут наўрад, прыйшла ліхая да яе гадзіна. Гаворыць Ізяславу: «Вось твой меч, трымай яго, мой княжыч, любы сын, як зойдзе бацька, вось такая рэч, скажы яму, што тут ён не адзін». Уладзімір на парозе хутка стаў, сустрэўся позірк дзвюх князёў мужчын. Свой меч дзіцячы Ізяслаў дастаў і ціха кажа: «Ты тут не адзін». І знікла злоба бацькі. Як тут быць? У вочы сыну глянуў і сказаў: «Раз не баішся маці бараніць, то ты сапраўдны княжыч, Ізяслаў. Паедзеш на зямлю сваіх дзядоў,
Як толькі дачакаем ледастаў, там горад пабудую між лясоў, як ты ён будзе звацца, Ізяслаўль. Так, Уладзімір князь, цяпер святы за тое, што хрысціў калісьці Русь. У час свайго княжэння залаты тут горад заснаваў, дзе Беларусь цяпер красуе летам і зімой, дзе з вамі мы жывём альбо працуем, смяемся, плачам, горад любім свой, ды працаю зямлю сваю мацуем. Вось тут, сярод балот, палёў, лясоў, выхоўвала Рагнеда Ізяслава. Прадоўжыў ён род полацкіх князёў, стаў бацькам Брачыслава. Той, Всяслава, што звалі чарадзеем все часіны, радзіў на свет усім ворагам на страх. І гэты род святая Еўфрасіння на радасць усім праславіла ў вяках. Заступніца ўсёй нашай зямлі, яна прапраўнучка Ізяслава. І, думаю, гадзіны надышлі успомніць з тых вякоў далёкіх справы. Рагнеда ж у Заслаўі засталася, пастрыглася ў манахіні яна. Яе стараннем тут вось узвялася святая хрысціянская царква, дзе некалі малілася княгіня, і лоб хрысціла правая рука чарніцы ўжо цяпер Анастасіі. І памяць пра яе нясе рака, к якой яна ў манашаскім убранні прыходзіла вады, каб зачарпнуць. Як успамін аб ёй цяпер у Заслаўі чарніцай рэчку звонкую завуць. Малілася яна тут за сыноў, за Ізяслава, полацкага князя, за Яраслава, першага з братоў, што мудрым людзі назавуць адразу, каб Всевалад здароў быў і Мсціслаў, каб дочкі выйшлі замуж па каханні, і ёй, каб Бог здароўя крыху даў за ўсіх маліцца вечарам і раннім. Да гэтых пор з малітваю святой яна ў Заслаўі тут, пад небам сінім. Яе душа, здаецца мне парой, прыйшла к нам з прападобнай Еўфрасіняй. Ляціць яна нябачная для нас галубкай над царквой Праабражэнскай. Стаіць унутры царквы яна падчас святочнага начнога набажэнства. А помнік ёй, нябёс адбіўшы свет, аб годнасці жаночай нам гаворыць. У руках карона, сыну запавет, і сонца ім пяшчоту сваю дорыць.